Лукашенко закликал до революции. Ну, это революция. Лукашенко назвал себя батьком. Батька был прав тогда. У милицейском ведомстве обвинуватили журналистов. Экстремистскими ресурсами распространяется ложная информация. Падтрымка МЖМ у Беларусі. Жыхарка Суржа перапалохала дэпутатаў. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ў нашым сённяшнім выпуску. Пачынаем. Александр Лукашенко 10 снежня наведаў прыватнае прадпрыемства Пашснап у Барысаве. Праўда, слова «прыватнае» можна смела браць у двукоссе, бо за кампаніяй стаяць былыя сілавікі, а само прадпрыемства мае вялікую дзяржаўную падтрымку. Што праўда, усю Рэспубліку Беларусь зараз можна разглядаць як адно вялікае прыватнае прадпрыемства сям'і Лукашэнку. Таму барысаўскае прадпрыемства мае доступ да інструментаў падтрымкі, якія недасяжныя нават для большасці дзяржаўных кампаній. Напрыклад, унутраныя закупкі адбываюцца без удзелу ў тэндерах, а экспарт фінансуецца за кошт крэдытаў. Гэта дазваляе пастаўляць тэхніку ў краіны Афрыкі, хоць часта такія пастаўкі суправаджаюцца скандаламі, звязанымі з празмерна завышанымі цэнамі, якія шматкроць перавышаюць рынкавыя. Ну дык Лукашенко і не падтрымлівае рынкавую эканоміку. Асобная ўвага была прысвечаная тэхналогіі вытворчасці карпусоў са шклапластыку. Лукашенко нават загадаў падлічыць, ці магчыма это выкарыстоўваць для вытворчасці аўтобусаў. Очень серьезно надо проработать этот вариант. Если будет так, как он говорит, это революция точно. Але гэтая рэвалюцыя насамрэч зусім не рэвалюцыя. Ёй ужо больш за 50 гадоў. Тэхналогія мае свае абмежаванні. Яна добра падыходзіць да невялікіх партый вырабаў, дзе важная лёгкасць і трываласць, як, напрыклад, у авіяцыі. У выпадку з Пашснабам шклапластык выкарыстоўваецца для кабін, якія робяць драбнасерыйна і пад канкрэтныя патрэбы. А вось у масавай вытворчасці, напрыклад, для аўтобусаў, больш лагічна і эканамічна выкарыстоўваць метал, які лёгка штампуецца. Таму заява Лукашэнкі пра тэхналагічную рэвалюцыю выглядае хутчэй кур'ёзам, чым дасягненнем. Цікава, хто выглядаў больш камічна ў этой сітуацыі, сам дыктатар ці чыноўнікі, якія з энтузіязмам падтрымлівалі яго словы ды ківалі галовамі. І якую яшчэ прырыўную тэхналогію адкрые Лукашенка. Не абышлі ўвагай падчас візіту і арэшнік, які зараз у прапагандыстаў стаў галоўным словам. Ці то набліжэнне каляда ўплывае? Вядома ж, не мог яго абмінуць і Лукашенка. Ён пахваліўся, што яны гэты арэшнік робяць разам з расейцамі. В Орешнике вся пусковая установка белорусская, кроме ракет. Маўляў, айчына ў нас з расейцамі адна, а вось незалежнасць Беларусі – это недарэчнасць, з якой прыходзіцца мірыцца. Не мы же были инициаторами разрушения Советского Союза. Ну так получилось, что у нас сегодня самостоятельное государство. Ну дзе яшчэ знойдзеш такого кіраўніка краіны, для якого незалежнасць краіны з'яўляецца праблемай, што звалілася на яго галаву. Дык каб не эта незалежнасць, хутчэй за ўсё такі сядзеў бы Лукашенко ў шклове. Але сам ён лічыць сябе не толькі кіраўніком, але і бацькам нацыі. И я в этом плане рад, что вы наконец-то поняли, что батька был прав тогда. Гэта ён так выказаўся пра сваё стаўленне да пандэміі. Дарэчы, шмат у чым это стаўленне ледь не пахіснула яго ўладу. Пакуль былыя сілавікі займаюцца пажарным абсталяваннем, міліцыянты змагаюцца з наркагандлем. Ці лепш сказаць, займаюцца наркагандлем. Бо пад раздачу трапляюць далёка не галоўныя асобы ў гэтым бізнесе. Вось гомельскія міліцыянты пахваліліся затрыманнем чарговага канапляна агранома. Сотрудники наркоконтроля Центрального РОВД города Гомеля задержали 39-летнего местного жителя. При осмотре арендуемого им офиса обнаружено помещение для выращивания наркосодержащих растений, предназначенных для дальнейшего употребления. Изъяты кусты конопли, а также оборудование. За падобнае злачынства трапіў у рукі бабруйскіх міліцыянтаў і жыхар Міншчыны. В Щербинском районе сотрудники наркоконтроля Бобруйска задержали 29-летнего мужчину. При обыске по месту его жительства оперативниками было обнаружено и изъято около 2 килограмм марихуаны. Выяснилось, что житель Смиловичей вырастил ее на поле недалеко от своего дома. Можа, тыя людзі зусім і не злачынцы, а проста выконвалі нядаўні загад Лукашэнкі, пра які ён казаў на дажынках у Полацку.
а менавіта тое, што трэба адрадзіць традыцыю вырошчвання каноплю. А вось на самым версе міліцэйскае ведомство вырашылі абвергнуць незалежную прэсу, у прыватнасці нашу Ніву, якая напісала пра тое, што кіраўніка банды, што займалася рабаваннем фураў, было докшыцкага міліцыянта Михаила Жгірска судзілі да 8 гадоў зняволення. Экстремистскими ресурсами распространяется ложная информация об участии сотрудника уголовного розыска Докшицкого РОВД в совершении краж с грузового транспорта в Аршанском районе. Данная информация не соответствует действительности. Там прызналі, што Жгірскі быў асуджаны, але па версіі сілавікоў зусім не па этой справе. Я не по этому делу пришел. Не поэтому? Не поэтому. Для гэтага нават паказалі сцэну з затрыманнем Жгірска. Фамилия, имя, отчество ваше? Жгирский Михаил Васильевич. Звание, должность, где работаете? Оперуполномоченный отделение уголовного розыска Докшского РОВД. Капитан милиции. По какой причине задержаны сотрудниками УСБ? Тема была такая, что он, получается, криптовалюту эту при обмене людей кидал. Відаць, адмыслова для гэтага зладзілі это паказное затрыманне. Аж цэлых паўгода думалі ў міністэрстве, як гэта абвергнуць гэтыя так званыя экстрэмісцкія рэсурсы. Ходзяць чуткі, што выгароджваннем Жгірска займаўся сам міністр Кубракоў. Цяжка паверыць, што начальство не ведала таго, чым займаўся капітан крымінальнага вышуку. Таму і прыйшлося гарадзіць увесь гэты агарод з крыптавалютай. А судзілі Михаила Жгірска не за тое, што фуры рабаваў, а за тое, што трапіўся як апошні лох. Шаноўныя сябры, дапамажыце нам у распаўсюджванні беларускага відэакантэнту. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. А мы працягваем. Нядаўна першая намесніца кіраўніка Мінска Надзея Лазарэвіч параіла тым жыхарам, хто не мае грошай, перасесці на грамадскі транспорт. Если вы не согласны с ценообразованием такси, для вас дорого, ну, послушайте, у нас есть наземный транспорт, подземный транспорт. Полностью логистические пути выстроены в городе Минске, маршрутки, поэтому право выбора для человека есть. И еще раз повторяю, не все сошлось на такси. А то зусім развыдрэлі. Таксі ім падавай. Наши люди в булочную на такси не ездят. Хаця ўжо пара ўсвядоміць, што таксі даўно не з'яўляецца раскошай, а звычайным гарадскім транспартам. Далёкія так званыя прадстаўнікі народа ад гэтага самага народа. Як тут не згадаць вядомы французскі афарызм пра тое, што калі ў народа няма хлеба, то няхай есць пірожныя. Гадоў з 10 таму падобную параду даў адзін кіраўнік раёна на Віцебшчыне. Калі маладая жанчына паскардзілася яму на тое, што на дарозе шмат пылу, што немагчыма ехаць на аўто, дык той параіў ёй купіць машыну з кандыцыянерам. І сапраўды, народ жыве зараз нашмат лепей, вядома ж, дзякуючы мудрому кіраўніцтву Лукашэнкі. Пра гэта 29 лістапада заявіў пастаўскі начальнік падчас чарговага раённага чэмпіянату па шчапанню дроў. Колка дров – это наше традиционное занятие белорусов, да и не только. В последнее время оно теряет свое прикладное значение, поскольку, как сказал ведущий, дома мы отапливаем газом или электричеством. И слава богу, значит, мы хорошо живем, мы можем себе это позволить. Тут Юрий Кісялёў амаль працытаваў таварыша Сталіна. Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее. Когда веселее живется, работа спорится. Шчапалі дровы і ў абласным цэнтры. Праходзілі спаборніцтвы 11 снежня. З'явіўся нават новы тренд на здымкі з паленамі ў паветры. Дарэчы, і ў паставах, і ў Віцебску каманды падбіраліся па прынцыпу МЖМ. 2 мужчыны і 1 жанчына. Зараз, дзякуючы Лукашэнку, у начальнікаў з'явіўся шанец паказаць, што яны могуць наламаць дроў не толькі ў пераносным сэнсе, але і ў прамым. Шчапанне дроў – гэта як нацыянальны спорт, развіццё сілы і спрыту. А вось у Таіландзе круглы год цёпла, дроў нарыхтоўваць не трэба, таму паліцэйскія ледь далі рады жыхару Беларусі, што вырашыў замачыць ад'езд з адпачынку ў Таіландзе, дзе адпачываў з жонкай і дзецьмі.
Відаць, што чалавек дровы шчапаў, а паліцэйскія не, бо ледь далі рады скруціць дэбашыра. Па заканадаўстве Таіланда за напад яму можа пагражаць штраф у памеры да $5000 і турэмнае зняволенне тэрмінам ад 2 гадоў да пажыццёва. Гэта будзе залежыць ад ступені цяжкасці траўмаў, якія атрымалі супрацоўнікі паліцыі. Сям'я наведала затрыманага ў паліцэйскім участку, а ў сераду вылецела дадому, які было запланавана. А вось мужык застаўся ў Таіландзе, толькі ўжо не ў гатэлі, а ў камеры часовага ўтрымання ў паліцэйскім участку. У найбліжэйшы час ён паўстане перад судом, які вызначыць, на колькі гадоў яму прыйдзецца пагасціць у гэтай паўднёвай краіне. І не толькі мужчыны бываюць такімі грознымі, не перавяліся ў нас і жанчыны. У Сурыжы, што на Віцебшчыне, жанчына паказала, што яна сапраўдная прадстаўніца партызанскага краю. Яна прыйшла на прыём да дэпутатаў і абурылася чэрствым хлебам гатунку ладны ў мясцовай краме. Сваё абурэнне яна выказала тым, што так ладна гакнула аб стол чэрствым боханам ладна, аж тыя дэпутаты ў крэслах падскочылі. Відаць, падумалі, што забіць іх хоча. Нават абласная газета пра гэта напісала. Што праўда, журналісты прыбавілі. Маўляў, не ўсё так змрочна, жанчына згушчае фарбы. Бешанковіцкі хлеб можна есці. Гэта людзі проста развыдрэлі. То таксі ім падавай, то хлеб вязі проста з печы. Дэпутаты паспяшылі супакоіць мясцовых жыхароў. Маўляў, у наступным годзе ўсе праблемы вырашым, кватэры пабудуем, вытворчасць арганізуем, медыкаў ды прадаўцоў знойдзем. А самі, відаць, далі лататы да Віцебску. Відаць, больш у Сурыж і носа не пакажуць. Напрыканцы сумная навіна. У Пінску скончыла жыццё самагубствам 60-гадовая Святлана Круцікава, якую неаднаразова асуджалі за экстрэмізм. Апошні суд адбыўся 6 лістапада гэтага года за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Па словах знаёмых, жанчына не вытрымала обшуку, арыштаў і пастаянна псіхалагічна ціску з боку міліцыі. 10 снежня накінулася пад цягнік. Святлана была актыўнай і жыццярадаснай, любіла кветкі, сабак, падарожжы і размаўляла па-беларуску. Разам з мужам выхавала 2 дзяцей. Выказваем шчырае спачуванне сям'і Святланы. А сілавікам хочацца нагадаць, што ўлада Лукашэнкі не вечная і адказаць за свае злачынствы рана ці позна прыйдзецца. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы. Дзякуй за лайкі і каментары. Жыве Беларусь! Слава Украіне!